І зараз мы прыходзім да самага важнага экспанату ў нашай беларускай гісторыі. Гэта Тураўскае Евангелие, першая беларуская кніга. Тураўскае Евангелие на сённяшні момант захавалася 10 сторонак. Яно было выяўлена ў 19 стагоддзі, але адносіцца да 11 стагоддзя. Тураўскае Евангелие, оно ледзьве не загінула. Рэч у тым, што ў 19 стагоддзі пергамент з рукапісам 11 стагоддзя яго проста ледзьве не спалілі ў печцы. І толькі дзякуючы археаграфічнай экспедыцыі з Вільні навукоўцы, выкладчыкі і ўдзельнікі віленскай археаграфічнай камісіі яны проста за галаву ўзяліся, калі пабачылі, што сярод рознай рухлядзі ляжаць самыя старажытныя ў гісторыі Беларусі рукапісы. І вельмі цікавы момант, што калі любы чалавек ён чытае кніжку на беларускай мове, то гэта адсылае яго да нашай першай кніжкі. А першая наша кніжка менавіта Евангелле, Тураўскае Евангелле.